Вітаю, гэта Тимофей і вы слухаеце 68 выпуск подкаста праз космас. У гэтым выпуску пра місію Polaris Dawn, пра астранаўтаў Starliner, якія вернуцца дадому, але, як вы разумееце, тут ёсць нюанс. Пра гравітацыйны манёвр JUICE і пра абломкі астэроіда, якія ўтварыліся пасля сутыкнення з апаратам NASA і якія цяпер ляцяць да Зямлі. У дадзены момант, калі я записываю падкаст, місія Polaris Dawn яшчэ не стартавала з-за пераносаў, звязаных з надвор'ем і з тым, што першая ступень Falcon 9 пасля місіі па запуску спадарожнікаў Starlink 28 жніўня загарэлася і ўпала пры пасадцы на беспілотны карабель. З-за гэтага ўпраўленне грамадзянскай авіяцыі ЗША прыпыніла запускі ўсіх ракет серыі SpaceX Falcon 9. Экіпаж Polaris Dawn пакуль застаецца на каранціне, але час наступнай спробы запуску невядомы. Апроч праблем з надвор'ем пры пасадцы і дазволу расследавання ўпраўлення грамадзянскай авіяцыі, ёсць яшчэ пытанне даступнасці стартавай пляцоўкі. Polaris Dawn рыхтуецца да запуску з стартавага комплексу 39A ў касмічным цэнтры Кеннеді. Гэтая пляцоўка неабходна для запуску місіі NASA Europa Clipper, у якой вузкае 20-дзённае планетарнае акно запуску, якое адчыняецца 10 кастрычніка. SpaceX патрэбіцца каля 3 тыдняў, каб перавесці пляцоўку з канфігурацыі Falcon 9 на Falcon Heavy, якая патрэбная для запуску місіі Europa Clipper. Таму Polaris Dawn неабходна як мага хутчэй вызваліць пляцоўку 39A, інакш даведзецца сутыкнуцца з далейшымі пераносамі. Сітуацыю ускладняе той факт, што SpaceX ужо выкарыстоўвае сваю іншую пляцоўку 40 у Фларыдзе на мысе Канаверал для місіі NASA Crew 9 на міжнародную касмічную станцыю, якая запланавана не раней за 24 верасня. Тэрміны запуску Polaris Dawn у канчатковым выніку будуць залежыць ад таго, як хутка FFA дазволіць SpaceX аднавіць палёты, а таксама ад таго, як складзецца надвор'е. Вельмі шкада, калі гэту місію перанясуць надоўга. У суботу 24 жніўня NASA абвясціла аб сваім канчатковым рашэнні адносна лёсу двух астранаўтаў на борце міжнароднай касмічнай станцыі, чыя першапачатковая 8-дзённая касмічная паездка пераўтварылася ў туманную шматмесячную экскурсію. І так, нарэшце, гэта здарылася. Суні Уильямс і Буч Уилмар, якія стартавалі на МКС на борце капсулы Starliner кампаніі Boeing 5 чэрвеня, вернуцца дадому не раней за люты 2025 года на капсуле Dragon ад кампаніі SpaceX. У заяве NASA і Boeing сумесна вырашылі, што Уильямс і Уилмар не вернуцца на зямлю на борце той жа капсулы Starliner, якая даставіла іх на МКС. Замест гэтага яны будуць выкарыстоўваць капсулу SpaceX Dragon для свайго спуску на нашу планету. Dragon, прызначаны для місіі Crew 9, запуск якога запланаваны на верасень, будзе мадыфікаваны для размяшчэння астранаўтаў Starliner. Капсула будзе запушчана толькі з 2 членамі экіпажа, каб пакінуць месца для Уилмара і Уильямс, калі прыйдзе час вяртацца на зямлю. І капсула таксама будзе пераабсталявана для перавозкі большай колькасці грузу, асабістых рэчаў і спецыяльных скафандраў Dragon для дуэта Starliner. А ў той жа час NASA і Boeing будуць працаваць над тым, каб вярнуць капсулу Starliner на зямлю без экіпажа, каб яна прызямлілася ў гавані штата Нью-Мексіка. Вяртанне на дадзены момант намечана на 6 верасня. Гэтае рашэнне было прынята пасля некаторай нявызначанасці адносна таго, калі 2 астранаўта Starliner вернуцца на зямлю пасля завяршэння так званага выпрабавальнага пілатуемага палёту іх капсулы. Гэта было выпрабаванне, таму што гэта быў першы раз, калі Starliner адправіўся ў пілатуемую місію у адрозненні ад 2 папярэдніх выпрабаванняў Starliner без экіпажа. Рашэнне пакінуць Бутча і Суні на борце міжнароднай касмічнай станцыі і вярнуць Boeing Starliner дадому без экіпажа з'яўляецца вынікам прыхільнасці да бяспекі, заявілі ў NASA. І выклікана гэта ключавой праблемай рухальнай сістэмы Starliner, а менавіта яго рухавікамі.
Запуск Старлайнера на арбіту быў не зусім ідэальным, напрыклад, з-за невялікай уцечкі гелія. А таксама падчас стыкоўкі ў капсулы ўзніклі няспраўнасці ў 5 з 28 рухавікоў кіравання. Таму і NASA, і Boeing вырашылі падоўжыць знаходжанне астранаўтаў Старлайнер на борце МКС, пакуль яны працавалі над непаладкамі. І мяркуючы па ўсім, рашэнне для рамонта пакуль не было знойдзена. Таму з-за ўсёй гэтай нявызначанасці NASA падкрэслівае, што занадта рызыкоўна спрабаваць вярнуць экіпаж на планету ў капсуле Старлайнер. Характэрна, што былі ўзгаданы дзве фатальныя аварыі касмічных чоўнаў NASA – Challenger ў 1986 годзе і Columbia ў 2003 годзе. У іх загінула ў агульнай складанасці 14 астранаўтаў. Нагадаю, што катастрофа Challenger адбылася ў студзені 1986 года, калі шаттл у самым пачатку місіі разбурыўся ў выніку выбуху знешняга паліўнага бака на 73-й секундзе палёту. У той час нават інжынеры ў Юці прасілі сваё кіраўніцтва не запускаць шаттл з-за халоднага надвор'я. Катастрофа Columbia адбылася 1 лютага 2003 года. Калі касмічны шаттл разваліўся падчас уваходу ў атмасферу. Было ўстаноўлена, што прычынай гэтага стаў вялікі кавалак пены, які выпаў з вонкавага бака шаттла падчас запуску і пашкодзіў крыло арбітальнага апарата. А ў выпадку з Columbia праблемы з абсталяваннем не падымаліся з асаблівай культуры, якая спрыяла такому недагляду дадзеных. Але вернемся да Старлайнера. Такім чынам, якія наступныя крокі? Наступныя крокі ўключаюць планаванне спуску беспілотнай капсулы Старлайнер на зямлю. І так гэта тэхнічна будзе мець назву беспілотны выпрабавальны палёт. Усе супрацоўнікі NASA прагаласавалі аднагалосна за тое, каб вярнуць экіпаж на Драгане, але службовыя асобы Boeing заявілі, што яны гатовыя вярнуць экіпаж дадому на Старлайнеры. Таксама гаварылася і аб важнасці падтрымкі Боінга ў яго імкненні дамагчыся поспеху са Старлайнер у цэлым. Асабліва таму, што NASA спадзяецца мець больш аднаго варыянту для палёту з экіпажам у будучыні. Менавіта таму ў 2014 годзе NASA заключыла з Boeing кантракт на $4,2 мільярда на будаўніцтва капсулы, якая зробіць 6 пілатуемых палётаў на МКС. SpaceX атрымала аналагічны кантракт, але ўжо на $2,6 мільярда у тым жа годзе. І з тых часоў выканала 9 такіх палётаў на сваёй капсуле Dragon. Палёт місіі Crew-9 стане 10-м. Але ў NASA упэўнены на 100%, што Boeing зноў запусціць Старлайнер з экіпажам на борце, але не раней, чым завершыць усе неабходныя выпрабаванні па бяспеке. Атрымаўшы імпульс ад зямлі і месяца, касмічны апарат JUICE накіроўваецца да Венеры. Першым касмічным апаратам, які выкарыстоўваў гравітацыйны манёвр, быў Mariner 10 NASA ў 1974 годзе. Ён выкарыстаў гравітацыйны манёвр каля Венеры, каб дасягнуць Меркурыя. Цяпер гравітацыйны манёвр з'яўляецца найважнейшай часткай сучасных касмічных падарожжаў. Апошні касмічны апарат, які выкарыстаў гравітацыйны манёвр, гэта касмічны апарат ECA JUICE. Еўрапейскае агенцтва запусціла свой касмічны апарат JUICE 14 красавіка 2023 года. Яго канчатковым пунктам прызначэння з'яўляецца сістэма Юпітера і яго ледзяныя спадарожнікі Еўропа, Каліста і Ганімед. Але гэта доўгі шлях, і касмічны апарат зрэзаў гэты шлях, праляцеўшы блізка да зямлі і месяца і выкарыстаўшы іх гравітацыю, каб набраць імпульс і змяніць траекторыю. Гэта першы касмічны апарат, які калі-небудзь выкарыстоўваў зямлю і месяц для гравітацыйнай рагаткі. І пакуль ён рабіў гэта, ён даслаў на зямлю некалькі здымкаў, якія вы можаце ўбачыць у сацыяльных сетках падкаста. JUICE – гэта скарачэнне ад Jupiter Icy Moons Explorer, і яго місія вывучаць 3 спадарожніка з магчымымі акіянамі, пахаванымі пад пластамі лёду. У яго доўгі шлях, і ў працяглых місіях эканомнае выкарыстанне паліва мае вырашальнае значэнне. Гэты манёвр зямля-месяц быў накіраваны на эканомію паліва.
Пралёт з дапамогай гравітацыйнага манёвра з 19 по 21 жніўня прайшоў добра. А пры самым блізкім збліжэнні з зямлёй JUICE праляцеў над паўднёва-ўсходняй Азіяй і Ціхім акіянам на вышыні ўсяго 6840 кіламетраў. І гэта быў рызыкоўны манёвр. Але ён зэканоміў місіі ад 100 до 150 кілаграмаў паліва. І гэты гравітацыйны манёвр каля месяца і зямлі не адзіны на шляху JUICE. У наступным жніўні ён прыляціць міма Венеры, а ў верасні 2026 і студзені 2029 года ён зноў праляціць міма зямлі. Усе гэтыя манёвры дадуць JUICE імпульс для яго падарожжа да Юпітера. JUICE дасягне Юпітера аж у 2031 годзе, таму нам прыйдзецца крыху пачакаць. І-з-за гэтых манёвраў у яго застанецца больш паліва, калі ён нарэшце туды дабярэцца. Сучасныя арбітальныя апараты маюць шмат навуковых прыбораў, антэн і камер. JUICE не з'яўляецца выключэннем. Сярод усіх яго прыбораў і навуковых камер ён нясе дзве камеры маніторынгу. Гэтыя камеры маюць матрыцы 1024 на 1024 пікселяў з рознымі палямі агляду. Іх задача сачыць за антэнамі касмічнага апарата. Іх праца была асабліва важная, калі антэны былі разгорнуты пасля запуску. Таму яны маюць адносна невялікі памер матрыцы, калі мы параўноўваем з сучаснымі тэлефонамі. Падчас пралёта каля зямлі і месяца JUICE выкарыстоўваў свае камеры для атрымання здымкаў. Акрамя гэтага, у JUICE ёсць асноўная навуковая камера Janus, аптычная камера высокай якасці. Яе роля рабіць падрабязныя здымкі паверхні Ганімеда, Каліста і Еўропы. А гэтыя раннія здымкі зямлі і месяца місіі падаграваюць наш апетыт да таго часу, калі праз 7 гадоў пачнецца сапраўдная весялосць. JUICE дасягне сістэмы Юпітера ў ліпені 2031 года і зробіць 35 пралётаў міма ледзяных спадарожнікаў газавага гіганта. А потым у снежні 2034 года ён выйдзе на арбіту Ганімеда. З'яўляецца ўсё больш доказаў таго, што на Еўропе, Ганімедзе і Каліста ёсць цёплыя салёныя акіяны, пахаваныя пад тоўстымі пластамі лёду. Гэта галоўныя мэты ў пошуках жыцця. Але навукоўцы не ведаюць напэўна, ці могуць яны падтрымліваць жыццё і ці ўвогуле гэтыя акіяны рэальныя. Спадзяюся, JUICE зможа расказаць нам аб гэтым, але ён не здолее зрабіць гэта без рызыкоўных ранніх манёвраў місіі. Абломкі астэроіда, якія ўтварыліся пасля сутыкнення з апаратам NASA, могуць упасці на зямлю і Марс. Але нам зусім не варта панікаваць. З аднаго боку гэта выглядае так, як быццам бы NASA запуліла касмічны апарат у астэроід, і зараз мы можам мець наступствы ад гэтага. Але аб усім па парадку. 26 верасня 2022 года выпрабавальны апарат NASA Double Asteroids Redirect Test або проста DART сутыкнуўся з Дыморфасам, невялікім натуральным спадарожнікам астэроідам, які верціцца вакол буйнейшага астэроіда. Пры гэтым місія паспяхова прадэманстравала прапанаваную стратэгію адхілення патэнцыйна небяспечных астэроідаў, або па-іншаму метад кінетычнага удару. Да кастрычніка 2026 года місія Еўрапейскага касмічнага агенцтва HERA сустрэнецца з гэтай сістэмай падвойных астэроідаў і правядзе дэталёвае постударнае абследаванне Дыморфаса, каб пераканацца, што гэты метад планетарнай абароны можна будзе паўтарыць у будучыні. Аднак, хоць кінетычны метад можа паспяхова адхіляць астэроіды, каб яны не пагражалі зямлі, ён таксама можа ствараць смецце, якое можа дасягнуць зямлі і іншых целаў. Правёўшы серыю дынамічных сімуляцый, міжнародная група навукоўцаў прыйшла да высновы, што смецце з астэроіда можа дасягнуць Марса і сістэмы Зямля-Месяц на працягу бліжэйшых дзесяцігоддзяў. Гэтыя сімуляцыі адсочвалі 3 мільёны часціц, створаных у выніку сутыкнення місіі. Іх вынікі паказалі, што некаторыя з гэтых часціц дасягнуць Зямлі і Марса на працягу дзесяцігоддзяў ці больш, у залежнасці ад таго, як хутка яны рухаліся пасля удару. Напрыклад, часціцы, выкінутыя з хуткасцю ніжэй 500 метраў за секунду, могуць дасягнуць Марса прыкладна за 13 гадоў.
Тады як часціцы, выкінутыя з хуткасцю, якая перавышае 1,5 км ў секунду або 5400 км у гадзіну, могуць дасягнуць зямлі ўсяго за 7 гадоў. Акрамя таго, іх мадэляванне паказала, што верагодна пройдзе да 30 гадоў, перш чым які-небудзь з гэтых кавалачкаў будзе заўважаны з зямлі. Хвалявацца няма аб чым. Чакаецца, што гэтыя больш хуткія часціцы будуць занадта малымі, каб вырабляць бачныя метэоры. Тым не менш, бягучыя кампаніі па назіранню за метэорамі будуць мець вырашальнае значэнне для вызначэння таго, ці стварыў DART новы і створаны чалавекам метэорны паток пад назвай Дымарфіды. І гэтыя кампаніі па назіранню за метэорамі ў бліжэйшыя дзесяцігоддзі будуць мець апошняе слова. А калі гэтыя выкінутыя фрагменты дыморфоса дасягнуць зямлі, яны не будуць уяўляць ніякай небяспекі. Іх невялікі памер і высокая хуткасць прымусяць іх распасціся ў атмасферы зямлі, ствараючы выдатную светлавую паласу ў небе. Будучыя місіі па назіранню за Марсам атрымаюць магчымасць назіраць марсіянскія метэоры, калі фрагменты дыморфоса будуць згараць у яго атмасферы. Місія DART – гэта выпрабаванне NASA па прадухіленню сутыкнення астэроіда з зямлёй. DART была першай місіяй планетарнай абароны, якая праверыла метад адхілення астэроідаў, які накіроўваецца да зямлі. Пагроза ад удараў астэроідаў невялікая, але сур'ёзная, і на дадзены момант яе можна прадухіліць. Такія місіі, як DART, неабходны для таго, каб дапамагчы зразумець, як спыніць небяспечныя астэроіды. Астэроід-спадарожнік Дыморфас круціцца вакол іншага астэроіда пад назвай Дідзімас. Разам яны ствараюць падвойную сістэму астэроідаў. Як я казаў раней, касмічны апарат DART наўмысна ўрэзаўся ў невялікі астэроід Дыморфас, і крушэнне змяніла час, неабходны Дыморфасу для выхаду на арбіту Дідзімаса на 33 хвіліны, даказаўшы, што метад кінетычнага удару працуе. Дідзімас і Дыморфас адносна малыя. Дідзімас мае ўсяго 780 метраў у шырыню, а Дыморфас усяго 160. Аптычныя наземныя тэлескопы бачаць іх як кропку святла, яркасць якой вагаецца, калі Дыморфас круціцца вакол Дідзімаса. Інтэрвал гэтых ваганняў павінен быў змяніцца пасля удару DART. І хоць яны абодва з'яўляюцца калязямнымі аб'ектамі, ні адзін з іх не падыходзіць дастаткова блізка да нашай планеты, каб DART няўмысна адправіў іх у наш бок. І гэта ўсе навіны, пра якія я хацеў распавесці вам у выпуску. Цяпер перайдзем да падзеяў, якія чакаюць нас у бліжэйшыя 2 тыдні. 5 верасня месяц і Венера сустрэнуцца ў сузор'і Дзевы. Планету можна будзе назіраць амаль што ў час заходу сонца без якіх-небудзь аптычных прыбораў. Паколькі гэтая падзея адбудзецца праз 2 тыдні пасля маладзіка, месяцовая кружэлка будзе ледзь прыкметная на небе. Таксама над Антарктыкай і востравам Буве можна будзе назіраць пакрыццё Венеры месяцам. 8 верасня Сатурн дасягне супрацьстаяння. Планета будзе зяць найбольшай зорнай велічынёй. Для няўзброенага погляду Сатурн будзе выглядаць як жоўтая кропка. У бінокль можна будзе ўбачыць авальную форму планеты. Пад супрацьстаяннем планет маецца на ўвазе такое становішча цела, калі яно знаходзіцца прыкладна на лініі Сонца-Зямля. Яго можна ўбачыць з зямлі ў працьлеглым напрамку ад Сонца. У момант супрацьстаяння аб'ект знаходзіцца на найменшай адлегласці ад зямлі. Супрацьстаянні Сатурна паўтараюцца раз на 378 дзён. На 11 верасня запланаваны запуск Саюз МС-26 на МКС. Саюз – гэта расійскі транспартны пілатуемы касмічны карабель. У склад гэтага экіпажа ўваходзяць касманаўты Роскосмасу Аляксей Аўчынін, Іван Вагнер і астранаўт НАСА Дональд Петтит. Усё яшчэ чакаем запуску Starship у верасні, але на дадзены момант дакладнай даты няма. Паколькі зараз у SpaceX дастаткова праблем з Falcon 9 і іншымі місіямі, не ведаю. Будзем чакаць, што гэты запуск адбудзецца ў верасні, але пакуль не ведаем калі. І ў канцы я хацеў бы падзякаваць тым, хто падтрымаў мой падкаст фінансава на краўдфандынгавай платформе Гронка. Шчыры дзякуй вам за вашу падтрымку майго касмічнага праекта. Дзякуючы чаму я магу працягваць распавядаць пра самыя захапляльныя навіны, адкрыцці і місіі. Ваша дапамога дазволіць мне палепшыць якасць кантэнту і зрабіць нешта новае.
Усім неананімным спонсарам я ўжо даслаў лісты з падзякай. Калі ласка, калі вы не атрымалі ліст, звяжыцеся са мной праз любую сацыяльную сетку. Дзякуй. Ну і, канешне, велізарная падзяка маім патронам. Вашая падтрымка натхняе мяне рухацца наперад. Я стварыў онлайн-календар з самымі цікавымі падзеямі, за якімі я сачу сам, такімі як касмічныя запускі, поўні, метэорныя патокі, супрацьстаянне планет і іншымі. І гэты календар ужо даступны тым, хто падтрымлівае мяне праз Patreon. Таму далучайцеся. Дзякуй, пачуемся ў верасні.